Валерий Мацкевич. 5 хвилин. Насамрэч я люблю натхняць і казаць такімі, ведаеце, гучным голасам. Мне падабаецца выходзіць на сцэну пад такую натхняючую музыку, з якой арганізатары распачалі сённяшнюю канферэнцыю. Але мне выпала роля гаварыць бадай на самую сенсітыўную, балючую тэму, вакол якой справядліва шмат эмоцый, дзякую Богу, шмат увагі, часам спекуляцый. Але мы абавязаны, каб эта тэма палітвязня ніколі не сыходзіла з павесткі, не сыходзіла да той пары, пакуль апошні вязень сумлення не апынецца на волі. На пачатку я хацеў бы папрасіць вас, калі можна, тых, хто тут застаўся ў зале, дзякую кожнаму з вас, каб мы аддалі пашану тым, хто на сённяшні момант аддаў сваё жыццё, самае каштоўнае, што ёсць у чалавека, аддаў жыццё у вязніцах. Я папрашу вас усіх устаць. Дякую вам. Я стою тут на сцэне як чалавек, які канец жніўня 2020 года правёў у акрэсценай Жодзіны, які памятае смак акрэсценскай гарбаты, жодзінскай кашы. І правда заключаецца ў тым, што сёння няма адзінай ці папулярнай стратэгіі вызвалення нашых герояў. Наўрад ці хтосьці сёння з нас, хтосьці са спісаў, агучыў бы 5 тэзісаў, якія можна было б змясціць вызваленне ўсіх нашых палітзняволеных. Але і праўда ў тым, што мы не спынім нашае змаганне за нашых родных, блізкіх і сяброў. Так што нам рабіць, калі наша глобальная мэта вызвалення ўсіх, дзе неад'емнай часткай яшчэ з'яўляецца таксама спыненне рэпрэсій? Што рабіць, калі мы разумеем, што інструментаў не так шмат, ключы ад думаў у руках рэжыма, а калі рэжым пагадзіўся бы выпусціць існуючых палітвязней, мы разумеем, што ён можа набраць новых. Так што нам рабіць? Можа нам ісці на паклон да дыктатара, а да гэтага ўпрошваць нашых міжнародных партнёраў, зняць усе санкцыі, прасіць уручыць верыцельныя граматы ці штосьці больш. Даць яму той узровень міжнароднага вызнання, які ён хоча, а пасля маліць, каб ён вызваліў хаця б кагосьці, хаця б частку, можа хаця б 250 чалавек з гуманітарнага спісу. Наўрад ці тут знайдуцца прыхільнікі такога сцэнару. Але нават пры гэтым мы мусім прызнацца ў тым, што існуючыя пакеты санкцый уводзіліся не за рэпрэсіі, не будуць здымацца ў кантэксце палітвязняў. Дык што нам застаецца рабіць? Агонія, апатыя, роспач? Не. Мы так і не ўбачылі санкцый менавіта за рэпрэсіі. І тут, разам з аб'яднаным верховным кабінетам, адным кулаком нам ёсць над чым працаваць. Мы абавязаны дамагацца таго, каб павысіць эфектыўнасць гэтых санкцый. Па сутнасці, гэтае паняцце санкцый, яно ўжо у грамадскай думкі было в нейкай ступені скампраметавана. Але рэжым яшчэ не адчуў на сябе інструменты другасных санкцый, не адчуў нават санкцый як плату за існуючых палітвязняў і тым больш за нарастаючыя рэпрэсіі. Каб адмяніць ці прыпыніць санкцыі ў абмен на вызваленне, трэба спачатку прыняць адпаведны пакет санкцый. І як бы непапулярна гэта сёння не гучала, гэта задача, якая перад намі стаіць. Наша адказнасць – даваць несупярэчлівы сігнал да нашых міжнародных партнераў і з гэтай нагоды дзейнічаць, як я ўжо сказаў, адным кулаком. Таксама я перакананы, што Каардынацыйная рада не мусіць ствараць канкурэнцыю існуючым грамадскім і прававым ініцыятывам по реализации проектов реабилитации палітвязняў, их семей, что з'являецца вельмі важнай працай, неабходнай.
ці размяркоўваць бюджэты на гэта, але Координацыйная рада абавязана адвакатаваць павелічэнне аб'ёму дапамогі. Спадар Мацкевич, час скончыўся.